Эпоха Ленина. Выстава, прысвечаная стагоддзю кастрычніцкай рэвалюцыі, адкрылася ў Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. У экспазіцыі прадстаўлена каля 1000 экспанатаў прыватнага музея вядомага полацкага калекцыянера Мікалая Панкрата. У савецкую эпоху падарожнічала Юлія Устінова. З плакатаў усміхаецца маленькі кучаравы Володя Ульянаў. Ульянаў гімназіст чытае кнігу. Узіраючыся ўдалеч, Ленін паказвае шлях да светлай будучыні. Бюсты з гіпсу, фарфору, бронзы, металу, пластмасы у экспазіцыі каля сотні скульптур. Акрамя правадыра рэвалюцыі ў розных варыяцыях таксама экспануюцца бюсты Карла Маркса, Фрыдрыха Энгельса, Надзеі Крупскай, паэтаў і пісьменнікаў рэвалюцыйнай эпохі. Прадстаўленыя экспанаты пэўна 1/20 частка вялікай прыватнай калекцыі Мікалая Панкрата, вядомага калекцыянера. Ва ўласным доме ў Полацку Мікалай Панкрат заснаваў прыватны музей «Сэнс жыцця». Первое время шло со свалки. Да. Кое-кто люди отдавали, где-то со школ, с организаций. Легко было. Со временем как-то народ начал понимать, что это уже более как ценно. Пришлось куда-то ездить, составлять каталоги своего рода, где-то обмен делать, что-то приобретать. Значнае месца сярод экспанатаў займаюць юбілейныя медалі, значкі, узнагароды, сцягі, вымпелы, ганаровыя граматы, сімволіка дзіцячых і моладзевых грамадскіх арганізацый СССР, акцябратаў, піянераў, камсамольцаў. Ёсць і рарытэтныя прадметы. Насценны каляндар 1917 года, камсамольскі білет 1944, гіпсавы бюст Ильича 28. Как бы мы ни относились к прошлому, но это нужно сохранять, это нужно знать, это нужно понимать, это нужно уважать. Я надеюсь, что молодые люди, которые посетят эту выставку, ну и не только молодые, может быть, они придут со своими родителями, со своими бабушками, для них это будет интересно, полезно и для понимания прошлого, для оценки прошлого. Супярэчлівая эпоха, якую кожны праз прызму часу і светапогляду ўспрымае па-свойму. Для адных гэта ўспаміна пра юнацтва, напоўненае энергіяй і энтузіязмам. Для іншых – пераасэнсаванне ідэй і ролі правадыроў. Для трэціх – лёгкая настальгія пра час, які не вярнуць. Для моладзі – прадметы з далёкага мінулага. Время интересное, также очень сложное и противоречивое, наверное. Тот же самый декрет о мире, то, что мы просто теорию проходили, а вот здесь мы видим, что действительно издавался в газетах. Действительно интересно посмотреть вообще на все вот эти предметы. Мікалай Панкрат больш за 20 гадоў збірае калекцыю прадметаў эпохі Леніна. Па закліку сэрца. Для яго гэта важна і адказна. На ўваходзе ў яго музей надпіс «Грамадства без мінулага, як чалавек без цені». Каб памяталі, каб ведалі, каб думалі. Юлія Устінова, Олег Чарняк. Навіны. Віцебск.